Усіх вітаю, мяне зовут Ваня, гэта Анька, а там Юрка. А ідзем мы, дакладней, едзем у парк, тэматычны парк Universal Studios Japan. Ну, самі японцы скарочана называюць USJ ці Uniba. Дзеці ўжо некалькі раз наведвалі гэты парк, і я еду туды упершыню. Таму буду з вами разам разбираться, а разом с ними забавляться. Хотя с ними больше будет стрессу, чем забав. Тем не меньше. Толькі выйшлі са станцыі, глядзіце, які натоўп. Гэта мы яшчэ не зайшлі ў сам парк. Пакуль ідзем, не магу ўжо дачакацца, калі зайдзем. Дык вось, пакуль ідзем, кароткі сведкі з Вікіпедыі. Парк быў адкрыты 23 гады таму. Гэта быў ужо 6-ы парк ад студыі Universal Pictures, але першы за межамі ЗША. І з самага пачатку пачаў ставіць рэкорды па колькасці наведвальнікаў. Але папулярнасць сярод японцаў гэта яшчэ не гарантыя таго, што парк будзе цікавым для мяне. Бо для японцаў прастаяць там некалькі гадзін у чарзе, ўжо катаюцца. Напісана было, што адчыняюцца дзверы у 8:30. Зараз яшчэ 8 няма, ўжо катаюцца. Ну, зараз і разбярэмся. Дык вось, што пра японцаў? Што для японцаў прастаяць у чарзе некалькі гадзін, там паглядзець збоку на нейкае шоу, для іх ужо дастаткова. Галоўнае купіць салодкую вату, там нейкія смешныя шапкі і зрабіць фота для інстаграма. Для мяне самае важнае гэта атракцыёны. 10 гадоў таму я наведваў Дыснейленд токійскі, і вось да атракцыёнаў у мяне былі пытанні. Ну, зараз паглядзім, што тут цікавага. Касы ёсць, але яны ўсе зачынены, трэба купляць квіткі загадзя ў інтэрнэце. Колькі гэта каштуе? Ну, як я не прыкідваўся дзіцём, давялося купляць мне дарослы квіток. За один дарослы і 2 дзіцячых я заплаціў $150. Ну, в прынцыпе, прыкладна на такую суму я і разлічваў. Але трэба разумець, што ўнутры яшчэ столькі заплацім. Ежа, сувеніры, ну і гэтак далей. Парк разделены на некалькі тэматычных зон. Я ведаю толькі міньёны. Што тут яшчэ, сынок? Міньёны, Маріо, Нінтендо, што там яшчэ? Чалавек-павук. Будь здаровы. Карацей, яшчэ пабачым. Атмасфера пакуль мне вельмі падабаецца. Дарэчы, ось гэтая частка, гэтая зона, гэта у нас Галівуд. Вось бачыце, зоркі, алея зорак, але тут нейкія імёны, мабыць, мясцовыя, бо я нічога тут не разумею. Маурeen O'Hara, вы ведаеце такую? І я не ведаю. Пакуль все круто. Глядзіце, якія тачкі.
Прошло только 5 хвилин, а дети уже незадоволенные. Знову твоє гэтае відео. Я кажу, что такое знову? Один раз на 2 месяца. Ось, Таманька, ви сьогодні гіди, ось куди хочете, туди показуйте і йдемо. Я просто... Гаррі Поттер – гэта галоўнае, дзеля чаго я сюди і прийшов. Бо гэта ваш міньён... Ну что, ну слухай. Ми зараз йдемо шукати хлопчика у окулярах. Мужчина, вы не Гарри Поттер? Не? Не. А вы не Гарри Поттер? Не. О, а я уже щось бачу. Ух ти! А, ні, я ще не час. Та-та-да-та-да-та-да-та-да. Ух ти! Бачите, гэта ён чароўнымі палачкамі все робіць. Можна купіць гэтыя палачкі будзе, но яны там по 30 доляраў каштуюць. Не ведаю, як яны тут працуюць, Bluetooth, Wi-Fi, ці рэальная магія. Ой, выпендривается. Все, идем далее. Ну что, фанаты Гарри Поттера? Вы ж разумеете, что это такое? Это у нас вёска Хогсмит. Все, я отсюда сегодня никуда не уйду. Вы говорите, будет зараз двери отчинять. Что, не трималось? Китайские палочки купил, а? Ось, а у дівчинки одразу отрималося. Ну, Герміона, мабуть. А хлопець колдує тут огонь. Бачите. Гэтае чараніцтва працуе не паўсюль. Трэба шукаць ось такія знакі на дорогах. Где они есть, значит, працує. Ой-ой-ой, як страшно, страшно. Так, давайте глядеть крамы. Какие тут есть крамы? Некоторые из них реальные крамы, некоторые просто декорации. Тому треба разбираться. О! Пошта. Давайте поглядим. Ух ты! Ну ось сколько коштує у нас один із Гриффіндора? 100 баксов. Ну, в принципе, дорого. В принципе, дорого. Так, а что у нас тут? Ну, такие звичайные сувениры. Метлы. Я хочу поглядеть метлы. Мне сказали, тут метлы продаются за 500 баксов. О, а вот такое я бы купил для зимы. 120 баксов. Нормально.
Вось гэтае возера, гэта тое самае возера, над якім летаў Гаррі Поттер на гіпагрыфе. Хвілінка для задротаў. Пачакайце. А вось гэта той самы Хогвартс. Але ўнутры там нічога няма. Ну, я маю на ўвазе самога Хогвартса, там внутры атракцыён. Трэба чакаць 30 хвілін, у прынцыпе, мы пачакалі, але з Юркам не пойдзеш, там до 120 сантиметров рост павінен быць. Таму ідзем далей. Знайшлі мы горкі для Юркі, куды яго пусціць, але чакаць нам трэба 70 хвілін. 70, больш гадзіны. Але вось што мне падабаецца, пакуль чакаеш, можна разглядаць там, разглядваць дэкарацыі, успамінаць фільмы, кнігі. Вы готовы? Ну як, Анька? Горки. Нормально? Юрка, як горки? Сподобалося? Ну, карацей, чакалі мы не 70 хвілін, а ўсяго 30. Але і самі горкі былі, ну, секунд 20. Про самі горкі сказаць, ну што, ну, калі Юрку пусцілі са скрыпам. Самае цікавае, што дзяцей там амаль не было. Вось калі паглядзець, глядзіце, вось такога узросту, як Юрка, там, в прынцыпе, не было. Амаль усе былі дарослыя. Навошта туды дарослым ісці? Ну, я кажу, японцы, яны як дзеці. Так, фанаты Гаррі Поттера, ну-ка у каментарах напишите, калі ласка, што гэта за месца такое, бо я не зусім разумею. Я думаю, што тут пахаваны Дамблдор, але я не упэўнены. Все, пакідаем мы Хогвартс. Дзеці мяне вядуць далей. Дзеці, куды ідзем? У нас обед. Перед гэтым мы наведали зону Марыо. Але тут вельмі гучна, і я стаміўся, шчыра кажучы. Таму няхай зараз за мяне аддуваецца голас за кадрам. Смачна есці. Для ўваходу ў зону Марыо, а дакладней Nintendo, патрэбен асобны квіток. Плаціць не трэба, але ўваход у канкрэтны час. Все ходзяць вось у такіх шапках. Анька, можа купіць? Хочаш? Калі хочаш, куплю. Хочаш шапку? Вось такую. Хочаш? Не, такую не хочеш. Юрка, хочеш? Не. Ну, як хочаце. Колькі гэта каштуе? Каштуе гэта 4000. Колькі гэта? $30? Ну, крыху менш, 25. Не хочам мы гэтыя шапкі, казалі яны. Ага. Ну-ка, паглядзі сюды. Луіджі. Луіджі.
Уражанні дваякія. У Супер Марыо супер дэкарацыі. Ідэальная дэталізацыя, але на гэтым плюсы для мяне сканчваюцца. Шмат людзей, вельмі цесна, недзе нават адпачыць. Было вельмі гучна, што аж галава забалела. Чакаць атракцыёны мінімум гадзіну. Спачатку мы наведалі Марыо Карт. Першыя 30 хвілін стаялі ў такой чарзе. Было сумна. Потым зноў ішлі праз дэкарацыі. Стала цікавей. Сам атракцыён не цікавы. Потым зноў чакалі гадзіну, каб пракаціцца на вось гэтым. У мяне твар быў такі самы, як у Юры. Маўляў, што я тут раблю. Зноў жа, на атракцыёне для дашкольнікаў, акрамя маіх, ніводнага дзіцяці. О, миньончики пришли. Анька, пойдем привитание, я могу передадим. Ой, давай. Давай. Дети фоткаться боятся, я буду одеваться за все. О, спужался. Ну, в принципе, еще одна зона для маленьких детей, без маленьких детей. В принципе, что аттракционы, что гульни такие несерьезные. Ну, японцам подобается. Хотя тут китайцев шмат. Хотя де их тут не шмат. А ви зрозуміли, откуда ця машина? Бо Анюта не одразу зрозуміла. Я їй підказки накидував. Просто апошнія 3 тижні ми якраз глядели цей фільм, ну, некілька фільмів. І я думав, що я не зрозумію. Я хочу туди! Коротей, ми у парку юрського періоду. Не бачиш? Вау! До речі, є ще один такий дивний момент для мене, що ось ми були, наприклад, одразу спочатку у локації Гаррі Поттера. Там ті, хто купляв одіння, купляли одіння, ну, тематиці Гаррі Поттера. Інших там не було. Потім ми сходили до Міньйонів, ой, не до Міньйонів, до Маріо. Там усі були у Маріо. Інших не було. Ось тих, хто з Гаррі Поттера, у гэтым адзенні не былі. Потім прийшли до Міньйонів, знову ж туристи всі у адзенні Міньйонів. У мене 3 версії, 3 думки. Ці гэта такое супадение? Не думаю. Другая думка, что люди настолько богатые, что до кожной локации купляют особное оденье, потом его меняют. А третья версия, что яны настолько фанаты, что приходят только и проводят целый день только в одной локации, в одной зоне. Так само не думаю. Ну, короче, вельми дивно. Что такое, Анита? Некое шоу начинается. Зараз будем глядеть. Вот так и живем. Дети уже настолько стомились, что сказали:
Хоть карусели, галоўнае, каб сядзець. Сядзім. Я яшчэ хочу дамовіцца наконт майго атракцыёну, каб я пакатаўся. Анька паддаецца, а вось з хлопцамі я яшчэ не размаўляў. Ну як ты, Аніта? Стаміліся ўсе. Анька, ты, калі была па Мінску ў гэтай шапцы, все падумалі, што ты супрацоўнік метрапалітэна. Нічога не зразумела, я таксама. Так сабе гумар. Ну што сказаць, мне вось лакацыі, дэкарацыі з гэтай тэматычныя, там, міньёны, Гаррі Поттер топ. А все астатняе, ну нормально, мне больш уражвае Нью-Йорк і Голлівуд. Бо я там яшчэ не быў, можа калісьці буду. Ось, і калі так гуляеш, шпацыруеш, ну прикольно, прикольно. А калі яшчэ на заднім фоне паставіць там блюз ці джаз, я думаю, будзе увогуле вельмі атмасферна. Звярніце ўвагу, як шмат дзяўчын і жанчын. І так паўсюль. Асабліва вось у гэтай лакацыі, дзе праз кожны метр дзяўчыны, а часцей пары дзяўчын, фільмуюць свае тык-токі. І так на працягу ўсяго дню. Ну, камусьці атракцыёны, а камусьці тык-токі. Нарэшце пра атракцыёны. Тут, як і ў Дыснейлэндзе, я лічу, гэта найслабейшая частка парку. Так, ёсць некалькі горак для дарослых, я пакатаўся на самай страшнай з іх, але страшна не было. Мёртвыя петлі крутыя, тут ніякіх пытанняў, але сэрца ў пяткі не ўйшло. Усё астатняе – парк чэлюскінцаў. Гадзіну чакаеш, хвіліну катаешся. Але акрамя атракцыёнаў у парку ёсць чым заняцца. Тэатр, кінатэатр, у кожнай зоне свае міні-канцэрты, рэстараны, ну і шмат магазінаў. Гэта не парк з атракцыёнамі, а парк з сувенірамі. На любы смак і кошт. Але больш за ўсё мяне ўразіла шоу з Waterworld. Тут за 30 хвілін нам паказалі і катэры, і дракі, і выбухі, і нават падзенне самалёту. Добра, што мы сядзелі далёка ад вады. Увечары парк мяняецца. Па-першае, вонкава. Усё прыгожа падсвечваецца, а Хогвартс стаў яшчэ больш атмасферным. На жаль, батарэя села, я не змагу вам усё паказаць. А па-другое, увечары не так шмат людзей, бо сюды прыязджаюць з далёкіх рэгіёнаў, таму хутчэй вяртаецца дадому.
Мы за апошнія 2 гадзіны накаталіся больш, чым за цэлы дзень. Максімум у чарзе чакалі 10 хвілін. 10 зусім не чакалі. Карацей, парк падыходзіць для рознай аўдыторыі, каштуе сваіх грошаў. Так што ўсім раю. Целый день вам тут рассказываю, и только теперь под вечер заўважыў, что микрофон у меня оторвался. Вот, тому спадзяюся, что на телефоне мяне чутно. Але на телефоне застаўся 1%, тому мы спяшаемся. Карацей, калі вам спадабалася гэта відэо, ставьте лайки, пальцы вверх, пишите комментарии, подписывайтесь и бейте у звон. Ну, а пакуль, пакуль!